17 мая у камсамольскім скверы горада Бярозы прайшла урачыстая лінейка з нагоды Дня піянерскай дружбы. Яе ўдзельнікамі сталі акцябраты, піянеры, настаўнікі, бацькі, ганаровыя госці свята. Падчас лінейцы вучні 4-х класаў былі прыняты ў рады грамадскага аб'яднання Беларуская рэспубліканская піянерская арганізацыя. Перед своими друзьями торжественно обещаю любить свою родину, быть добрым, честным и справедливым, всегда следовать уставу и традициям, Белорусской республиканской пионерской организации. Піянерскія гальштукі рабятам павязалі загадчык аддзела адукацыі, спорта і турызма Бярозаўскага райвыканкама Тацяна Брынько, старшыня Савета ветэранаў Михаил Михайлаў, ганаровыя члены раённай піянерскай арганізацыі Валянціна Рысько і Алена Чыбук, дырэктар Цэнтра дапаўняльнай адукацыі горада Бярозы Ірына Мінеева. Па традыцыі дэлегаты піянерскіх дружын усклалі кветкі да брацкай магілы і вечнага агню і ушанавалі памяць загінуўшых у гады Вялікай айчыннай вайны хвілінай маўчання. У адрас піянераў ад Тацяны Брынько прогучалі цёплыя словы віншаванняў. Дорогие ребята, сегодня замечательный день, и сегодня к вам повяжут вот эти красивые галстуки, которые вы держите в руках. И я думаю, что сегодня и праздник для ваших родителей, потому что вы дома еще будете более активными, более такими послушными, потому что этот галстук вас обяжет, стать еще на ступеньку, наверное, выше и ответственнее в участии в проведении различных мероприятий, трудовых десантах, и во всех делах. Мне хочется вам, конечно, пожелать крепкого здоровья, успехов в вашем нелегком труде, а это ваша учеба. Поэтому ваши старания хочется, чтобы принесли очень хорошие вам результаты. И вы, конечно, в будущем стали в первую очередь достойными, хорошими гражданами нашей Березовщины и вообще в целом республики. Уважаемые взрослые, родители, я тоже хочу вас поздравить с этим замечательным праздником и выразить надежду, что вы будете довольны и рады результатам своих воспитанников. Крепкого здоровья, удачи и успехов вам! Дарослыя пажадалі юным піянерам вырасці сапраўднымі патрыётамі Рэспублікі Беларусь, праз усё жыццё пранесці высокія ідэалы піянерыі, сумленнасць і справядлівасць, спагадлівасць і мэтанакіраванасць, актыўна ўдзельнічаць у справах піянерскай арганізацыі. А браць прыклад ёсць з каго. Піянеры Бярозаўскага раёна актыўна і паспяхова ўдзельнічаюць у абласных піянерскіх мерапрыемствах. Так, каманда «Тардис» гімназіі горада Белазёрска заняла 3-е месца ў абласным сінхронным турніры па інтэлектуальнай гульне «Што, дзе, калі» сярод піянерскіх дружын і стала 9-й у рэспубліканскім турніры. Навучэнцы Пескаўскай сярэдняй школы ў складзе агітбрыгады «Хто, калі не мы» сталі другімі ў абласным конкурсе піянерскіх агітбрыгад «Запалі вогнішча добра» у намінацыі «Піянер. Усім прымер». Пераможцамі абласнога этапа рэспубліканскай інтэлектуальна-творчай гульні для малодшых школьнікаў «1001 захапленне» сталі акцябрацкія групы «Іскарка» першамайскага навучальна-вытворчага камбіната яслі-сада сярэдняй школы і «Вясёлыя рабяты» гімназіі горада Белазёрска. Шмат цікавых праектаў у 2013-2014 навучальным годзе было рэалізавана і ў раёне. Паседжанне дзіцячай палаты раённага савета грамадскага аб'яднання Беларуская рэспубліканская піянерская арганізацыя. Конкурс патрыятычнай і піянерскай песні прысвечаны 70-годдзю вызвалення Рэспублікі Беларусь ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Турнір па інтэлектуальнай гульне «Што, дзе, калі». Раённая добразычлівая акцыя «Цуды на каляды», акцябрацкі тыдзень, прысвечаны творчасці дзіцячых пісьменнікаў, працоўная акцыя «Наш піянерскі труд табе, айчына», патрыятычныя акцыі «Да абароны айчыны гатовы» і «Дзякуй за перамогу».
Падыходзіць да завяршэння конкурс, які пачаўся яшчэ ў верасні на лепшы піянерскі атрад, удзельнікамі якога сталі 16 устаноў адукацыі. Вынікам супрацоўніцтва з раённымі грамадскімі аб'яднаннямі Беларускае маладзёжнае грамадскае аб'яднанне выратавальнікаў пажарных, Беларускі фонд міра і Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі стала правядзенне акцый «Моладзь за бяспеку», «Мы віншуем вас, баявыя сяброўкі» і «Моладзь за чысты раён». Прыемна, што піянеры Бярозаўшчыны з'яўляюцца пастаяннымі ўдзельнікамі профільных лідерскіх змен для членаў грамадскага аб'яднання Беларуская рэспубліканская піянерская арганізацыя у нацыянальным адукацыйна-аздараўляльным цэнтры Зубраня, адкуль вяртаюцца са шматлікімі ўзнагародамі як самога цэнтра, так і Цэнтральнага савета піянерскай арганізацыі. Толькі дзякуючы актыўнасці і ініцыятыўнасці, працавітасці і настойлівасці педагогаў-арганізатараў і саміх рабят стала магчымым дасягнуць такіх высокіх вынікаў. Старшыня раённай піянерскай арганізацыі Ірына Жук жадае ўсім піянерам раёна далейшага заваявання самых высокіх вяршыняў і ўвасаблення ў жыццё самых смелых задумаў.